Pan z wami. I z duchem Twoim. Tak was, дорогі брати і сестри, в Євхаристію, в неділю, День Панський, наші зустрічі з Єсусом з мертвих повстали. Боже слово, яке щодня почуємо, говорить нам про образ Бога, який радується своїм народом. Бог, який радується своїм костюлом і радується своїми дітьми. А у Євангелії почуємо про цю Лукані Галілейській, де особливу роль відіграла Марія. Му поздає заступництво, хочемо скласти на цьому алтарі наші просьби, наші молитви, нашу в першу чергу подяку Пану Богу за минулий тиждень. Все ті дари, ласки, які нас, кожного з нас у житті, в сім'ї одарив і споткаючись в цьому спотканні з Єсусом, в цій вдячності, хоче бути умацована Його ласкою, любов'ю, Його присутністю. На початку святої мши перепросимо за наші гріхи, як ми їх многоплодні, могли прийняти уділ у святих таємниць. Сповідаючи. Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и змовами. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог Всемогутній, і, відпустивши нам гріхи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся
це я беру інтенції Себастьяна Кореневського, когда відео похросту, дякуючи пану Богу за такий дар і просячи, що своє життя жив даром хросту, з вірою, зростав у віри, і потребує ласки та здоров'я і мудрості. Всемогутный, вечный Боже, Ты керуешь небом и землей. Выслухай ласкаво просьбы Твоего народа, и одари наши часы супокоя. Да Спана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого. Бог, разуще веки вечные. Читание книги пророка Исаии. Деле Сиона не буду молчать, деле Иерусалима не супокоюся, покуль не узыйде, як світло справедливості Його, і Його збавлення не запалає, як походні. І убачать народи Твою справедливость, и все короли Твою славу, и назовут Тебя новым именем, якое вызначить устны Пана, и будешь короной славы у руце Пана, и королевской диадемой на долоне Твоего Бога. Уже не скажут про Тебе, покинуты, и землю Твою не будут больше называть пустыней, але будут называть Тебе мое уподобание у им, а землю Твою замужней, бо Ты сподобався Пану, і земля Твоя отримає мужа, бо як юнак бере замуж дівчину, так возьмет Тебе сыны Твои, як жених радуется невесте, так узрадуется Тобою Твой Бог. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Оповядайте між народами про славу Пана. Оповядайте між народами про славу Пана. Співайте Пану новую пісню, співай Пану вся земля,
Читання першого послання святого апостола Павла до Коринфянам. Брати, розные есть дары, але той самый Дух. Розное служение, але Пан один, той самый. Розное деяние, але той самый Бог, який робить все во всіх. Але кожному дається проявлення Духа на користь. Одному дається Духом слово мудрості, другому слово познання поводле того самого Духа, іншому віра у тим самим Духу, іншому дар оздоровлення, все в тим же Духу, іншому чудотворство, іншому пророцтво, іншому розпознавання духов, іншому розні мови, іншому тлумачення мови. А все это здійсняє один і той же Дух, який уділяє кожному по особку, як жадає. Это Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан покликав нас праз Євангеліє, щоб ми тримали славу Пана нашого Ісуса Христа. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Яна. У той час у Кані Галілейській було весілля, і мать Єзуса була там. Був запрошений на весілля так само і Єзус, і учні ягони. І коли не хапіла вина, мать Єзуса сказала йому: не мають вина. Отказав їй Єзус: «Жанчина, чи гэта моя або твоя справа? Яшчэ не прийшов час мой». Мать яго сказала слугам: «Тое, што ён скажа вам, зрабіце». Было ж там 6 каменных збаноў, пастаўленых да юдэйскага ачышчэння, якія змяшчалі 2 або 3 меры. Езус сказаў: «Напоўніце збаны вадою». І напоўнілі іх даверху. І кажа ім: «Цяпер зачэрпніце і занясіце кіраўніку вяселля». І панеслі. Калі ж кіраўнік вяселля пакаштаваў ваду, што стала віном, і не ведаў, адкуль яно ўзялося, ведалі толькі слугі, якія чэрпалі ваду, то паклікаў жаніха і кажа яму: «Кожны чалавек падае спачатку добрае віно, а калі нап'юцца, тады горшае. Ты ж збярог добрае віно аж дагэтуль». Такі пачатак цудаў учыніў Езус у Кане Галілейскай і аб'явіў славу сваю, і паверылі ў яго вучні ягоныя. Пасля гэтага прыйшоў ён у Кафарнаум, ён сам і маці ягоная, і браты, і вучні ягоныя, і прабылі там некалькі дзён. Это слова Пана. Дорогие браты и сестры,
давно в нашей парафии отбылся баличек святых. Дети, молодь, семьи. Мы 20 там были. И одним из заданий на разных континентах, там, в этом годе, было написать короткий лист до Пана Бога, подякувати за щось, за когось. І оказалося, що в таких усіх подяках, різні вони були, але більшість це була подяка, де діти писали «Дякую тобі, Пане Боже, за сім'ю». За сім'ю. Навіть сім'я і сім'ї присвячені пастирський год, який розпочався 2019 год. На сьогоднішній день маємо послання митрополита, князя арцебископа Тадеуша Кондрушевича под назвой «Сім'я – криниця радості і надія молоді». Уважаемые святары, консекрованные особы, браты и сестры. Святые Ян, Павел, другие, закликав сім'ї, каб яны были радостью и надеей. Сім'я з'являється головним елементом і падмурком громадства. Без відповідного падмурку нельзя побудувати моцного будинку. Бывает, что стены новозбудованных домов трескаются. У чым причина? У слабым фундаменте. То же самое мы назираем и у громадстве, когда оно не мае моцного падмурку, то не з'является трывалым и солидным. Подобное правило існує і ў адносінах да чалавека, які павінен будаваць сваё жыццё на моцным падмурку, на скале, як кажа Христос. Гэта асабліва адносіцца да моладзі, як будучыні грамадства. Касцёл занепакоены станам сучаснай сям'і, якая ўсё больш адыходзіць ад створанай Богам яе мадэлі як адзінага непарушнага саюзу мужчыны і жанчыны для добра сужанцаў, нараджэння патомства і яго выхавання. Пантыфікі святы Павел VI, святы Ян Павел II, таксама Бенедыкт XVI і Папа Францішак шмат увагі прысвяцілі сям'і, яе праблемам і пошуку іх вырашэння. Перадусім неабходна згадаць прысвечаную маральным прынцыпам перадачы чалавечага жыцця энцыкліку Паўла VI «Humana Vita» «Чалавечае жыццё» і апостольскую адгартацыю Яна Паўла II «Familiaris Consortium» «Сямейная супольнасць» аб заданнях сям'і ў сучасным свеце. Асаблівай увагі заслугоўвае яснае і бескампраміснае вучэнне папы Бенедыкта XVI на тэму сям'і і Божага дару жыцця. З яго вучэння можна зрабіць выснову, што ніхто не можа ставіць пад пытанне тры наступныя рэчы. Першае. Разуменне сям'і як Богам устаноўленага, адзінага і непарыўнага саюзу мужчыны і жанчыны. Другое – захаванне Божага дару жыцця. І трэцяе – права бацькоў на рэлігійнае выхаванне дзяцей. Папа Францішак прысвяціў сям'і 2 сіноды біскупаў у 2014 і 2015 годах. У паслясінодальнай адгартацыі на тэму сям'і Аморис Летыцый, радасць любові, ён вучыць, што сакрамент сужэнства не з'яўляецца сацыяльнай дамовай, пустым рытуалам, або толькі знакам заручак. Гэта дар для асвячэння і збаўлення сужэнцаў. Таму сужэнцы адно для аднаго і для дзяцей з'яўляюцца сведкамі збаўлення, удзельнікамі якога сталі сакрамент сужэнства. Прысвечаны моладзі, веры і распазнанню паклікання, сінод біскупаў, які адбыўся ў мінулым годзе, таксама шмат увагі прысвяціў сям'і. Яго удзельнікі, між іншым, дзяліліся вынікамі сацыялагічных даследаванняў на тэму таго, што найбольш цікавіць моладзь. Абсалютная большасць маладых людзей адказала, што галоўнай каштоўнасцю для іх з'яўляецца сям'я.
Гэта азначае, што нягледзячы на перажыванне крызісаў, моладзь на першае месца ў іерархіі каштоўнасцяў ставіць сям'ю. Пацвярджае гэта і папа Францішак, калі вучыць, што імкненне да сям'і няспынна жыве, асабліва сярод маладых людзей, і матывуе касцёл. Таму не ўсё страчана, неабходна інтэнсіфікаваць душпастырства сям'і, асабліва ў галіне выхавання маладога пакалення. Занепакоеная станом беларускай сям'і і моладзі, канферэнцыя каталіцкіх біскупаў у Беларусі 2019 пастырскі год прысвяціла сям'і як крыніцы радасці і надзеі маладога пакалення. Між тым, становішча маладога пакалення не выглядае найлепшым чынам. Беларусь перажывае дэмаграфічны крызіс і існуюць вялікія праблемы ў маральным жыцці моладзі. У апошнія гады натуральны прырост насельніцтва адмоўны. Толькі ў 2017 годзе ён зменшыўся на 16 800 чалавек. А за апошнія 25 гадоў колькасць насельніцтва Беларусі паменшылася на 3/4 мільёна. Это 750 000 людзей. Вялікай праблемай з'яўляецца міграцыя насельніцтва з вёскі ў горад, у выніку чаго гарады растуць, а вёскі пусцеюць. Сёння больш чым 78% насельніцтва жыве ў гарадах, а ў вёсках менш за 22%. У 1950 годзе ўсё было наадварот. 79% жыло на вёсцы і 21% у горадзе. Нядаўна адзін старэйшы чалавек сказаў мне, некалі вуліцы нашай вёскі былі напоўнены дзецьмі. Паўсюль было чуваць і голас, і смех. У школе было поўна вучня. Цяпер там не ўбачыш дзяцей, не пачуеш іх галасоў. Школа закрыта. У вёсцы засталіся адны пенсіянеры. Хутка яна зусім апусцелі. Калі да гэтага дадаць рост колькасці разводаў, падыход ад паняцця традыцыйнай сям'і, яе крохкасць, непавагу да Божага дару жыцця, прапаганду гендернай ідэалогіі, ломку сямейных традыцый у імя існуючай дэструктыўнай моды, нарастанне канфліктаў паміж пакаленнямі, непрыняцце сучаснай культуры і прынцыпаў традыцыйнай сямейнай маралі, бездухоўнае выхаванне моладзі і так далей, то сітуацыя выглядае трагічна. Моладзь – гэта будучыня свету і надзея касцёла, казаў святы Ян Павел II. Ад таго, якой будзе моладзь, такой будзе і наша будучыня. Але маладое пакаленне не прыходзіць з космоса. Яно нараджаецца ў сям'і і ў ёй выхоўваецца. Фундаментальную ролю ў гэтым працэсе маюць адносіны паміж пакаленнямі. Гэта азначае паміж дзецьмі, бацькамі, дзядулямі і бабулямі, а таксама ўнукамі. Дзеці вельмі ўспрымальныя да любові і клопату з боку старэйшых членаў сям'і. У іхнія сэрцы глыбока западаюць сямейныя сувязі. В той жа час рост разводаў, новыя саюзы, няпоўныя сем'і, сямейнае насілле і таму падобнае з'яўляюцца прычынай цярпення дзяцей і крызісу іх тоеснасці. У выніку дзеці нярэдка павінны выконваць неўласцівыя іх узросту абавязкі і рана становяцца дарослымі. Разам з тым, бацькі пакліканы адыгрываць асноватворчую ролю у фармаванні маладога чалавека, у тым ліку ў справе перадачы веры. Таксама дзядулі і бабулі з іх жыццёвай мудрасцю могуць ахвяраваць свой неацэнны ўнёсак у выхаванне ўнукаў. На жаль, у свеце сучаснай культуры, палітыкі і працы гэтая роля старэйшага пакалення далёка не заўсёды адпаведна ўспрымаецца. У сучасным свеце ўсё часцей праяўляецца тэндэнцыя, калі бацькі не цікавяцца духоўным выхаваннем дзяцей і моладзі. Назіраецца свайго роду пераварот у адносінах паміж пакаленнямі. У глобальнай культуры індывідуалізму здараецца, што дарослыя бяруць прыклад са стылю жыцця маладых. У выніку чаго традыцыйны парадак становіцца з ног на галаву. Праблема ў тым, што назіраецца працэс
адыходу дарослых ад жыцця верай і што яны не цікавяцца перадачай фундаментальных каштоўнасцяў новаму пакаленню. Праўда, што многія веруючыя бацькі клапоцяцца пра падрыхтоўку сваіх дзяцей да першай споведзі і камуніі. Але праўда таксама і тое, што яны недастаткова дбаюць пра далейшы працяг іх духоўнай фармацыі. У выніку колькасць дзяцей, якія пасля першай камуніі прымаюць удзел у далейшай катэхізацыі, моцна змяншаецца. Хоць рабіць такім чынам адносіны паміж маладым і старэйшым пакаленнем рызыкуюць стаць чыста эфектыўнымі, пазбаўленымі выхаваўчага. Хрысціянская сям'я перадае веру, калі бацькі вучаць дзяцей маліцца і моляцца разам з імі. А таксама, калі разам удзельнічаюць у сакраментах, чытаюць святыя пісанні і асвятляюць сямейнае жыццё святлом веры і праслаўляюць Бога, як кажа папа Бенедыкт XVI. Гэтую праўду пацвярджае і досвед нашай краіны, бо падчас ганенняў на касцёл вера захавалася дзякуючы сям'і, дзе старэйшае пакаленне перадавала яе малодшаму. Наступнай праблемай у выхаванні моладзі з'яўляецца паступовы адыход ад хрысціянскіх каранёў. У ажыццяўленні сваіх амбіцыйных планаў часта канцэнтруецца на матэрыяльных каштоўнасцях, спажывальніцтве, да ўлады і прыемнасцю. Не зважае на памяць аб мінулым, з якога паходзіць, і на культурную і духоўную спадчыну грамадства, у якім жыве. Дапамагчы ў гэтым павінна найперш сям'я і грамадства. Разам з абавязкамі бацькоў і дзядуляў важным элементам у перадачы веры і хрысціянскім выхаванні з'яўляюцца таксама адносіны паміж маладымі аднагодкамі, якія адбываюцца ў розных арганізаваных і нефармальных групах, у якіх закладзены як пазітыўны, так і негатыўны патэнцыял, на што павінны звяртаць увагу бацькі касцёла. Нельга забывацца аб прымаўцы, з кім павядзешся, ад таго і набярэшся. Хацелася б, каб падрастаючае пакаленне і моладзь набіралася добрых звычаяў. Сінод таксама вялікую увагу звярнуў на значэнне сям'і ў належным і адпаведным Божаму плану сексуальным выхаванні падрастаючага пакалення, што моцна ўплывае на развіццё яго хрысціянскай тоеснасці і распазнання паклікання. Бацькі не павінны быць абыякавымі да выбару сваіх дзяцей. Эксперты найчасцей пералічваюць наступныя цяжкасці пры распазнанні паклікання моладзі. Гэта жорсткасць, імпульсіўныя паводзіны, адсутнасць стабільнасці, недахоп любові да бліжняга і эмпатыі, зніжэнне эмацыйнай адчувальнасці, няздольнасць або празмерны страх пры усталяванні адносінаў. Перад абліччам гэтых і іншых цяжкасцяў маладым людзям становіцца неабходнай дапамога бацькоў, касцёла і грамадства, каб яны маглі распазнаць сваё пакліканне і не баяцца зрабіць адказны выбар жыццёвага шляху. Практычныя высновы. Зыходзячы з абвешчанага папам Францішкам прынцыпу, што рэчаіснасць важнейшая за ідэю, мы павінны задумацца над тым, што канкрэтна можам зрабіць у гэтым кірунку. Найперш, неабходна з усёй сур'ёзнасцю рыхтавацца да стварэння сям'і. Трэба памятаць, што шлюб гэта навечны, а не нейкая часовая прыгода. Не спадабаецца, то развядуся. Такі падыход не адпавядае Божаму плану. Неабходна зрабіць усё магчымае, каб захаваць сям'ю ад распаду. Без мяне нічога не зможаце зрабіць, кажа Хрыстус. Таму недастаткова толькі кансультацыі ў псіхолагаў, а патрэбная Божая ласка. Неабходна таксама клапаціцца не толькі пра інтэлектуальнае, фізічнае і культурнае выхаванне, але і пра духоўнае выхаванне маладога пакалення. Тут вельмі важным з'яўляецца прыклад бацькоў, а менавіта сумесная малітва,
удел у набоженствах, споведь, святая коммуния, читание Святого Писания и так далее. Релігійныя практыкі не могуць лічыцца перажыткам мінулага. Яны павінны стаць жыццёвай неабходнасцю. Калі дзеці не бачаць бацькоў, якія моляцца і ўдзельнічаюць у сакраментах, то і яны будуць паступаць падобна. Яблык падае недалёка ад яблык. Аднойчы журналісты спыталіся ў сужонкаў, якія святкавалі залаты юбілей шлюбу, як ім удалося пражыць у еднасці і ўзаемнай любові так доўга. Ды адказалі, што і ў іх сумесным жыцці таксама былі цяжкасці. Аднак яны былі выхаваныя ў той час, калі сапсаваную рэч не выкідвалі, а рамантавалі. І гэта ім дапамагло захаваць сужэнства непарушаным. На жаль, сёння сапсаваную рэч звычайна не рамантуюць, а проста выкідваюць на смецніцу. З Божай дапамогай неабходна рамантаваць, калі так можна выказацца, сем'і, якія перажываюць крызіс. Касцёл можа быць такой рамонтнай майстэрняй. У Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі існуе, напрыклад, экспертная рада па справах абароны жыцця і сям'і. Рэгулярна дзейнічае праграма «Сямейныя сустрэчы», а пры парафіі Маці Божай Будслаўскай у Мінску цэнтр сям'і, дзе можна атрымаць кансультацыі і кваліфікаваную духоўную дапамогу. Курсы сямейнага жыцця рыхтуюць касцёльных спецыялістаў па пытаннях сям'і, і іх выпускнікі дапамагаюць у шматлікіх парафіях. Папа Францішак аднойчы распавёў вельмі кранальную гісторыю. Падчас сустрэчы з дзецьмі да яго падышоў хлопчык, абняў і сказаў: «Папа, памаліся за мяне, бо ў нашай сям'і ніхто не моліцца. Раней малілася бабуля, а яна памерла, і цяпер няма нікога, хто б маліўся са мной». Гэта быў крык малога дзіцяці, якое адчувала патрэбу ў малітве, але якому ніхто не дапамагаў. Дарагія бацькі, уважліва паслухайце. Можа, і ў вашых сем'ях гучаць падобныя крыкі вашых дзяцей. Услухайцеся, пачуйце іх і дапамажыце ім. Няхай яны атрымліваюць не толькі інтэлектуальную, культурную і фізічную фармацыю, але і духоўную, якая з'яўляецца тым моцным падмуркам, на якім яны стануць будаваць сваю будучыню, каб сям'я для іх была крыніцай радасці і надзеі. Давяраючы ўсіх вас апецы святой сям'і, ад усяго сэрца благаслаўляю у імя Отца і Сына і Святога Духа. Арцыбіскуп Тадеуш Таргушевич, митрополит Минска-Могилевский, справ у свята Ростова. Веру у одиного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и всего бачного и небачного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, Святого от Светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого с Девы Марии и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес по воде Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийде в хвале, судить живых и померлых, и его володарству не будет конца. Веру Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отца і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков. Веру в один и святый католицкий апостольский костел,
вызнаю один их рост для отпущения грехов и чакаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Бог показує нам через Ісуса Христа свою любов і знящом до Його наші просьби. Молимся за повсюдный Костел, как обвешал Евангелие Христа в свете, вел людей до познания правды. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за керовников держав, как належным чином оценивали и подкремливали христианские каштовности. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за батьков, которые вырішили охрестить своих детей, как не забывали так само про их религийное выхование. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за хворых и терпячих, как они отчули близкость Иисуса Христа, познали Его любовь и у Его шукали подтримки. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, предвидников в этой святой мши, как молодых дорогичного первец наблизил нас до Христа и до наших ближних. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Переживаем тиждень молитву от єдності християнов, вибираємо Пану Богу эту важную інтенцію. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. дякуючи Пану Богу за дар хросту Себастьяна, Україну Гадаріну, молимся о Божьем благословении для Його, о потребной ласке и опеки Святейшей Панны Марии. Тебе просим, добрый Боже, выслухай наши молитвы и учини, как мы были верными Твоим заповедям и свидетели об Твоей любови и ласке прикладом. Крас Христа, Пана нашего. Аминь. Спил номер 201. Нехай Пан Бог прийняв отряду з рук Твоїх на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Panie nasz Boże, da pomaży nam godna udzielniczać w tych świętych tajemnicach. Bo kali my składaємо eucharystyczную ахвяту, здійсняється справа нашого откуплення. Прас Христа, Пана нашого. Пан з вами І з Духом Твоїм. серце. Узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа нашага Пана.
Гэта Ён праз пасхальную таямніцу цудоўным чынам вызваліў нас ад ярма граху і смерці і паклікаў да хвалы, каб учыніць нас выбраным племенем, королевским святарством, народом святым, людом откупленным. Мы всюди обвящаем моц Твою, Божа, бо Ты нас покликал с темры до Твоего цудовного святла. Тому с анёлами и арханёлами и со всеми святыми мы обвящаем Твою хвалу, разом с ними ускликаючи. Святый, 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 от Бога всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Христана на вышиях, благословенный Твой, кто приходит в имя Бога, Христана на вышиях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму у єднасці з усім касцёлам першы дзень тыдня, калі Езус Христос воскрес і спаслаў на апостолаў Духа Святого, праз Христа просім Цябе, всемогутний Боже. Освяти гэтыя дары росою Духа Твоего, как они сталися для нас телом и кровью нашего Пана, Иисуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на муки, узяў хлеб и подяку Табе складаючы, ламаў и раздаваў своим вучням, кажучы: «Бярыце и ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znowu Tabie podziaku składający, podał swoim uczniom, każuczy: «Bierzycie i pijcie z jego usie, bo гэта ёсць kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedzi, jaka za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. Гэта czynicie na moją pamięć». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягания. Wspominając śmierć i powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i zbawienia, dziękuję, że uczynił nas wolnymi, стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Ciebie, как усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой розсеяний по всім світі. Досконал його у любові разом з папом нашим Францишком, biskupem naszym Tadeuszem, biskupami dopomożnym Jurem i Aleksandrem i усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надійному воскрешенні і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага світу і дозволить убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічному. У єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, святим Юзефом і Абранником, святими апостолами, святим Яном, святим Максимiliaном і усіми святими, які справедливо порадалися Тобі, щоб з ними і ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоего, Ісуса Христа.
Тrójczą Всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, разусе веки вечные. My otrzymali Ducha Świętego, jaki nas uczynił Bożymi dziećmi. Тому очмерное сказал. Дай ласкаво супокою дни наши, помажи нам милосердностью Твою, как мы были заўсёды вольны от граху и захованы до всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прежде Збавцы нашего, Иисуса Христа. Вот Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христ, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю. Проще не зважай на грехи наши, а на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, а даруйте ему супокоем и едность. Ты живешь и владаешь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Благословенные, покликанные на вечеру. Пане, я не варты, как Ты войшов до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Мы познали и поверили у любовь, якую має до нас. Номер 22.
Panie nasz Boże, napełni nas duchом Twojej любови и усвоюй добрыми изъявленной, кого Ты пощадил одним хлебом небесным, раз Христа, Пана нашего. Дякую ще раз за сьогодні молитву, Евхаристію. Молодь, яка підтримала каплицю, вчора не зберігання, дякую допомогу. Особливо дякую за співставлення на будову нашого костюла, нехай добрий Бог узнагородить. В этом тижні у літургії вспоминає На этой литургии вспоминаем святую Агнешку, Панну и мученицу, именем сестры нашей Агнешки, тому соответственно молимся за ее в этот день и запрошаем на святую Ишку вечером в 19 године интенции сестры Агнешки. У святителя 4 студия вспоминается Францишка Сальского, бискупа 25 студня в п'ятницю свята навертання святого Павла Апостола. І 26-го в суботу славить святих Тимофеївців та біскупів. Відбувається душпастерська візитація, коляда нашої парафії. Дякуємо всім тим сім'ям, яким ми мали можливість навідати на цьому минулому тижні. Щиро дякую за вашу відкритість, за питання, які здаєте, за розмови, за ту можливість бути разом, знайомитися і узростати у вірі. Щиро дякую, хай Пан Бог благословляє ваші сім'ї. А у всіх, хто ще хотів би нас запросити з душпастерським візитом, то можна це учинити, приносячи карточку, закриту з номером телефону, адресом своїм, і ми обов'язково до нас прийдемо. З 18-25 студня в християнських церквах проходить тиждень молитви об'єднаності християн. Вибираємо вашу інтенцію вашій особистій молитві. Так само будемо молитися в цій справі у каплиці під час святих іншого нагоді. Усім юбілятам, іменинникам, виходячого тижня, складаємо найліпше пожадання, здоров'я, супокою в ваших серцях, в ваших сім'ях і шматліких Божих ласков. Это послание, которое мы почули, это год, пришедший семьи, нехай справді становится таким важным для наших семей. Можна варто справді задуматися про ті справи, питання, які були порушені в посланні до митрополита, про питання молитви в наших сім'ях, історія этого хлопчика, фінальна справді, почуттєва, як вона ніколи не повторилася в наших семьях, як вона не була уделом наших детей, как могли узрастать веры, узрастать у любови Божией. Желаю доброго дня, примите Божие благословение. Пан з вами. И с Духом Твоим, Нехай вас благословляє Бог Всемогутній, Отець і Син, і Дух Святий. Аминь. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божий, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Аминь. на святейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, загадное сердце Марии, будь нашим порятунком, Архангеле Михайле, молися за нас. Отдел номер 159.